А пераднавагодні марафон у Баранавічах стартаваў на мінулым тыдні. Жыхары гэтага раённага цэнтра першымі на Брэшчыне урачыста запалілі агні на галоўнай гарадской ёлцы. Баранавіцкія вуліцы ўжо ўпрыгожаны навагодняй ілюмінацыяй, нагадваюць пра набліжэнне калядаў і Новага года вітрыны магазінаў. Яркім музычным шоу сустрэў горад галоўную святочную гераіню. Гэтае свята даўняя традыцыя, якая адкрывае навагодні сезон у Баранавічах. Па традыцыі ж перад тым, як будаваць планы на Новы год, гараджане аналізуюць вынікі сыходзячага. Если говорить о том, какой был этот год и подвести немножко промежуточные итоги, то можно сказать, что, конечно же, очень много мы все вместе с горожанами нашими сделали для дальнейшего устойчивого развития нашего города. Достигнута положительная динамика производства по городу в целом. И это позволило наполнить бюджет. Практически где-то на 80-85 миллиардов у нас прошло перевыполнение бюджета. И все эти деньги были направлены на развитие социальной сферы, на благоустройство нашего города. Як і ў мінулыя гады, галоўная ёлка ўяўляе сабой зборную шматметровую канструкцыю з 33 ялінак. Ушаноўвалі галоўную гарадскую прыгажуню шматлікія творчыя калектывы і артысты. Як і бывае ў казцы, спрабавала перашкодзіць святу нячыстая сіла Баба-Яга і Кашчэй бессмяротны. Але адзінае, што ў іх атрымалася, дык гэта павесяліць публіку. Пакуль злыдні воююць з непаслухмянай хаткай на курыных ножках, вядучыя ў ролі скамарохаў з нецярпеннем чакаюць свайго выхаду на сцэну. Здорово, что мне довелась такая честь провести эту новогоднюю елку. Надеюсь, все горожане проведут этот праздник очень хорошо. І вядома ж, самымі доўгачаканымі гасцямі сталі Дед Мароз са Снягуркай. Гэта з іх з'яўленнем свята ўступае ў свае правы, а на галоўнай ёлцы горада запальваюць навагоднія агні. У гэтыя імгненні, калі промні сафітаў пакідаюць мяккія цені на радасных тварах людзей, а шчасце нібы лунае ў паветры, гучаць самыя добрыя і шчырыя пажаданні. Хочу сказать, вельми пригожае свято в нашем городе заўсёды. Пригожая елка, вельми радостные артисты и вельми радостный народ спаткаць у гэтае свято. Я первый раз на таком празднике, очень хороший праздник, мне очень нравится. Все хорошо. Мы ставим новые планы перед собой, и, конечно же, эти планы по плечу нам с такими горожанами. Я хочу сказать спасибо за вместе прожитый год. Вот и я хочу пожелать всего самого доброго. Наталья Василевская, Людмила Салзина, Юрий Титов. Областные новины, Барановичи.